хвалёны Єсус Христос. Праз хвіліну распачнецца літургія мукі Пана нашага Єсуса Христа. У гэты дзень святы касцёл не здзяйсняе Эўхарыстыі. Настрой зусім не такі, як заўсёды. Алтар без абруса, заслонены крыж. Учарашняй літургіяй вячэры Пана мы ўвайшлі ў найцяжэйшы для Езуса час. Гэта гадзіны яго мучэнняў. На працягу ўсяго Вялікага посту мы мелі магчымасць удзельнічаць у набажэнстве крыжовай дарогі, спяваць песні жальбы. Усё гэта яшчэ глыбей дазваляе нам зразумець цярпенне Езуса і яго пакуты. У літургіі мукі Пана няма тону роспачы. Галоўнае месца займае адорацыя крыжа. Літургія захоўвае структуру святой імшы. Аднак уся наша ўвага звернута на адорацыю дрэва святога крыжа, якое дапамагае нам зразумець ролю Христовай мукі. Гэта акт Езуса Святара, які складае самога сябе ў ахвяру для айца на алтары крыжа. На пачатку сённяшняй літургіі мы не робім знаку святога крыжа, але захоўваем цішыню. Няма спеваў, усе трываюць у задуме. Святар кладзецца на зямлю ўніз тварам. Гэта знак глыбокай адданасці і малітвы, якую заносіў Езус да свайго айца перад адыходам з гэтага свету. У гэтым часе будзем маліцца, каб гэтая таямніца засвяціла ў нашым жыцці багаццем ласкаў і благаслаўленнем на кожны дзень.
Згадай, Пане, про Твою милосердность, освячай и отгуляй вечной опекою Твоих слугов, деле яких Твой Сын Иисус Христос проскров свою установил пасхальную таямницу, який живе и владарец на веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Вось, по счастью слузе моему, и он узвысится, вознесется и будет возвеличен. Як многие здивлялись, настолько изнявешенный был, як ни у кого выгляд ягоный, а постать его не нагадывала человечей. Так здивить он многие народы, короли перед им закриють вусни свої, бо убачать яны тое, про що їм не було сказано, і спознають тое, чого ніколи не чули. Коли ж повірить тому, хто ми чули, і кому відкрилося плечо Пана. І он вирос, як паросток перед нами, і як корень з сухої землі. Не имею он ни хородства, ни пригожости, как мы поглядели на его, и не имел выгляду, как прибавить нас. Изневаженный, откинутый людьми, муж терпения, який спознал слабости, от якого отворочивает твар погадженный, тому мы лечили его за ничто. Але он узял на себе терпение наше и понес наши хворобы, а мы думали, что он покаранный, побитый и приниженный Богом. И он зраненный был за беззаконие наше, раздавленный за наши провины. Покаранный миру нашего наим, покаранный миру нашего наим, и у ранок его мы отримали здоровье. Усе мы блукали, як овечки, кожний сошел на свою дорогу, а Пан усклав на його усі наші провини. Тяжко пригнічений, і он скорився і не відкрив уснов своїх. Мовчав, як ягню, якої ведуть на зарез, як овечка перед тим, хто стриже її, не відкрив уснов своїх. Після утиску і суда його схопили. І хто розкаже про його народ? Бо він вирваний з землі живих, за беззаконие народу моего был замучений до смерти. І могилу йому визначили разом з безбожними, і поховання з багатим, бо не чинив насилия і не було подманов у вуснах ягоних. Пан пожадав роздавити його терпінням, коли ж принесе життя свого веру за грехи, убачить вічне потомство, и волю Пана здійснить ягоная рука. За терпение своей души и он убачит светло, и им насытится. Мой справедливый слуга оправдает многих, и сам понесе ихние провины. Тому дам ему удел сирот великих, и с моцными он будет делить здобычу за тое, что отдал себе на смерть и был заличенный до злочинцев. И он сам понес грехи многих и стал заступником злочинцев. Это Слово Божие. Дякую, Пану Богу.
Читання послання до Гебреїв. Брати, маючи теж святара Великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого. Бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усі випробування, кроме греху. Тому наблизимся з довіром до трону ласки, как отримати милосердність і знайти ласку для своєчасової допомоги. Христос одні тіло своего с моцним голосом і со слезьми узнес молитвы и просьбы до того, хто мог урятувати його від смерті, і був вислуханий за свою покорливість. Хоч був сином, навчився послухняності, дякуючи тому, що витерпів. І, будучи досконалим, стався для усіх, хто йому послухняний, причиною вічного збавлення. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Мука Пана нашого Єзуса Христа поводле Яна. Сказавши гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кідрон. Там быў сад, у які увайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда узяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Кого шукаєте? Яму сказалі: Єзуса з Назарета. кажа ім. Это я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім: гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Кого шукаєте? Яны сказалі: Єзуса з Назарета. Езус адказаў: Я сказал вам, что это я. Калі ж мяне шукаете, то дозвольте им одысці. Сталося так, каб збылося слово, якое сказаў: з тых, каго ты мне даў, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру: Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць келіха, які даў мне Айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго
і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першы святаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру: Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў: Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: Я адкрыта казаў свету, заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму: Ці ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якою смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль. Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны.
Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі, Не яго, але Барабу. а Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуравы плашч. І падыходзілі да яго і казалі, Вітай, король юдейский. і білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім, Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат, Вось чалавек. калі убачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй. Сказаў ім Пілат, Возьміце яго вы і ўкрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдеі адказалі яму, Мы маем закон, і паводле закона ён павінен памерці, бо учыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму, Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў, Ты не меў бы надо мной ніякай улады, каб не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго. Але юдэі крычалі, Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габатта. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі каля 6 гадзіны. І сказаў ён юдэям, Вось кароль ваш. а яны закрычалі. Возьми, возьми, укрыжуй яго. Пілат кажа ім, Я павінен укрыжаваць вашага караля? першасвятары адказалі. Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне. І ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змесціў на крыжы. Было ж напісана «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў сказалі Пілату, Не піши король юдейский, але што ён сказаў, я король юдейский. Пілат адказаў, Што напісаў, тое напісаў. жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая,
Тому сказали один одному: Не будем разрывать ее, але кинем лёсы, кому достанется. Так сбылося сказанное у Писании. Поделили между собою мою вобратку, и об одежде моей кинули лёсы. Жаўнеры так и зрабілі. Стояли ж каля крыжа Езуса маці ягоная и сестра маці ягонай, Мария Клеопова и Мария Магдалена. Езус, убачивши маці і вучня, який стояв побач і якого ён любив, сказав маці: Жанчына, вось сын твой, Потым сказав вучню: вось маці твоя. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады уздзелі на ісоп кубку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэта дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб у крыжаваным паламалі галенні і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галенні першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галенні, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто убачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучням Езуса, але тайна, за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясы, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не паклалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Зараз прогучала гэтае апавяданне пра муку Пана. Адметнасць гэтага фрагменту заключаецца ў тым, што гэта найстарэйшая і, можна сказаць, найважнейшая цэнтральная частка Евангелія.
Наогул, Євангелие утваралася першапачаткова як описання передусім менавіта крыжовага шляху, пакутаў Єзуса, його найсмерті, да якого тільки потім пазней уже долучали щораз ширэйшыя уводзіны. Звычайна біяграфіі славутых людзей пачынаюцца ад нараджэння і заканчваюцца смерцю. З біяграфіі жа Езуса, калі, канешне, можна Євангелие назваць біяграфіяй, было крыху інакш, фарміравалася яно ў адваротнай чарговасці. На пачатку запісалі апісанне мукі і смерці і паступова дадавалі тое, што было перад гэтым і пасля гэтага. Цэнтр вось гэтага апавядання пра муку Хрыста – гэта якраз судовы працэс над Езусам. У нашу эпоху гэты працэс нейкім, можа, асаблівым чынам узгадаўся ці нейкім чынам асацыіраваўся, і людзі яшчэ мацней прыпомнілі яго, калі закончылася Другая сусветная вайна. Гледзячы на трагедыю габрэйскага народу, які так шмат адпакутаваў з боку нацысцкага рэжыму, столькі людзей загінула, і гэты народ, можа, габрэйскі менавіта, быў адзін з найбольш тых, хто пацярпелі з усіх народаў. І вось, гледзячы на ўсе гэтыя пакуты габрэйскага народа, многія чарговы раз пачалі шукаць простыя адказы на няпростыя пытанні. Хто забіў Езуса? Просты адказ заключаецца ў тым, што, можа, гэта забілі менавіта габрэі Езуса. Можа, таму габрэі адпакутавалі так моцна, што яны здзейснілі гэта. Але гэта занадта вялікае ўпрашчэнне. Іншыя гавораць, што, можа, гэта рымляне яго забілі ў барацьбе за сваю херыю. Можа, Юда Іскарыёт сваёй здрадай давёў да смерці нявіннага. Можа, гэта тыя, которые заказалі гэтае забойства, першасвятары, кніжнікі. І можна было б шукаць на самой справе вінаватых бясконца, і заўсёды нехта вінаваты знайшоўся, калі добра пастарацца. Аднак у гэтых пошуках вінаватых існуе вялікая двухзначнасць. Задумваючыся над тым, хто забіў Езуса, габрэі і рымляне, ці можа яшчэ хтосьці іншы, мы паводзім сябе так, нібыта гэты судовы працэс нас асабіста ніякім чынам не датычыць. Мы быццам бы не прымалі ў гэтым ніякага ўдзелу. Хочацца быць у нейкім сэнсе нейтральнымі суддзямі або вінаваўцамі тых, хто зрабіў гэтае злачынства. Але так, як быццам бы мы былі ні пры чым у гэтым працэсе, судовым працэсе над Езусам. Але такая пазіцыя крывадушная, і таму яе неяк трэба змяняць у сабе. У Бібліі ёсць такое апавяданне, як аднойчы кароль Давід здзейсніў вельмі сур'ёзны грэх, вельмі цяжкі грэх. Ён завалодаў жонкай свайго жаўнера, который якраз у гэты час, між іншым за яго дзяржаву, ваяваў на полі бітвы. Ён разбэсціў жонку, і спецыяльна нават адправіў гэтага жаўнера на поле бітвы ў самае гарачае месца, у самы гарачы і самы небяспечны адрэзак фронту, каб мець 100% гарантыю, што гэты вось жаўнер загіне муж гэтай жанчыны, которую ён завалодаў. І вось гэты грэх для Давіда, ён не быў адразу такі відавочны на самой справе. І здавалася, што ён жа ж нічога дрэннага не зрабіў. Урыю Хітыта, вось гэта мужа Батшэбы, забілі аманіты, забілі мечам у баі. І ён як быццам бы не дакранаўся да гэтага. І тады Бог пасылае да Давіда прарока Натана, які не выкрывае грэх Давіда непасрэдна, а рассказывая ему такую прыповесть. У адным горадзе жылі два чалавекі, багацей і бядняк. У багацея было мноства рознай жывёлы, а у бядняка адзінае, што ён меў, это была авечка, которую ён купіў калісьці.
Ён старанна карміў гэтую авечку, даглядаў. Яна вырасла пры ім разам з ягонымі дзецьмі. Ела ягоны хлеб і піла з ягонага кубка. Спала побач з ім і была для яго нібы дачкой. І неяк раз да гэтага багацея прыйшоў госць, але яму было шкада частаваць госця мясам са сваіх авечак. І таму ён пайшоў і адабраў адзіную авечку гэтага беднага чалавека і прыгатаваў страву для свайго госця. Калі Давід пачуў гэтую гісторыю, ён вельмі моцна абурыўся. Ён сказаў, што той, хто ўчыніў такую рэч, павінен загінуць. Што за такое беззаконне адназначна трэба гэтага чалавека забіць. І тут прарок Натан кажа, што гэта ты, кароль, гэты чалавек. Гэта ты рукамі аманітаў забіў Урыю, не сваімі рукамі, твои руки, здаецца, чыстыя, але рукамі нашых ворагаў забіў Урыю і завалодаў тым, што у гэтага чалавека было найкаштоўнейшае. І кароль Давід на пачатку быў у шоку, ён быў уражаны і потым у канцы канцоў, можа, і змушаны быў прыняць, а можа, і сапраўды шчыра сказаў, што так, я зграшыў, это рэальна мой грэх. Нешта падобнае адбываецца таксама і з намі сёння, таму што калі задумваемся над судовым працэсам, над смерцю Езуса, пытаючыся, хто яго забіў, габрэі, рымляне, можа, хтосьці яшчэ іншы, таксама ўнутры нас павінны загучаць словы прарока: гэта ты той чалавек. Это ты рукамі, можа, чужымі, але забіў яго. Хоць ты, можа, дакладна не дакранаўся непасрэдна да гэтага, а нейкім таямнічым, містычным чынам твой грэх знішчаў Езуса на Галгофе. У дзень Пяцідзясятніцы святы Пётр, калі ўжо гэтыя падзеі ўсе адбыліся, калі сам прыняў Духа Святого, ён выйшаў на вуліцы Іерусаліма і прамовіў да 3000 людзей, якія там знаходзіліся, і сказаў: вы укрыжавалі Езуса Назаране. Это вы рукамі бязбожных прыбілі яго да крыжа. З гэтых людзей далёка не ўсе, канешне ж, былі тады на Галгофе. Нават не ўсе назіралі за гэтым працэсам там дзесьці на дзядзінцы Пілата. Мала хто з гэтых людзей нават, можа, і меў хоць нейкае дачыненне да непасрэднай смерці Езуса. Тым не менш, Пётр не вагаецца сказаць менавіта гэтым людзям, хоць непасрэдна не ўдзельнічалі, вось такія моцныя, што гэта вы забілі Езуса. Больш таго, ніхто яму не пярэчыць. Ён, ягоныя слухачы, добра ведаюць, што ў гэты момант ён гаворыць праўду. Чаму? Таму што Езус памёр за нашыя грахі. І таму, калі мы грэшнікі, калі мы сапраўды грэшнікі, то гэта мы яго забілі. Езус менавіта таму і памёр, што мы зграшылі. Ягоная смерць на пачатку сведчыць, на пачатку, для не ў канцы, сведчыць пра тое, што была прычына гэтай смерці. І дарэмна тут шукаць вінаватых, дзесьці разглядаючыся па баках ці ў гісторыю. Гэта мой і твой грэх. Ёсць такая песня: не цвікі цябе прыбілі, а мой грэх. Так, таямнічым чынам, там, каля гэтага крыжа, на гэтым судзе, усюды, дзе адбывалася мука Хрыста, быў мой грэх. Гэта таксама і я ўплёў сваю цярнёвую галіну ў яго карону, як і ўсе іншыя. І нават калі нехта кажа, што не грэшыць, той падманшчык, як казаў святы Ян Апостал. Ён падманывае сябе самога і Бога, который гэтай смерцю прывёў свайго сына, хацеў змыць твае грахі. Калі хтосьці адмаўляе, што ён грэшны, адмаўляецца таксама і ад гэтай вялікай любові Божай, вялікай ласкі, которую Бог хоча даць. У Дзеях апосталаў гаворыцца, што у тых, хто пачуў словы Пятра, мякчэла сэрца.
Яны казалі Пятру і іншым апостолам: браты, так а што нам рабіць цяпер? Ну добра, ну мы грэшнікі, мы ўжо разумеем гэта. І не пярэчым. А што ж рабіць цяпер? Тады Пётр гаворыць: пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста і прымеце дар Духа Святого. Покайтеся, окреститеся и примите дар Духа Святого. Это означает, что навертнуться, покаяться, означает изменять не только некие свои вонковые поводины, что я подманываю, теперь заставляю себя говорить правду, разрушаю, что я крал, теперь не краду, что я чужоложу, а теперь не чужоложу. Потому что, змяняючи тільки вонкові учинки, серце зовсім не обов'язково міняється у чоловіка. Що навіть коли ти не крадеш, злодієм застаєшся, бо хочеш красти. Що навіть коли не чужоложиш, застаєшся чужоложником, бо ти хочеш чужоложити. І тому соправдне навертання – це те, що міняється чоловік не з вонку, або не тільки з вонку, а так само і може перш за ўсё ўнутры. І вось гэтую ўнутраную змену можа здзейсніць не прымус які-небудзь, як Давід, который быў прыціснуты да сцяны Натана. І гэтую ўнутраную змену можа змяніць не, што цябе нехта змусіць да гэтага, каб ты перастаў быць злодзеем, чужаложнікам ці яшчэ якімсьці іншым грэшнікам. Унутраную змену можа зрабіць толькі Дух Святы, которого Христос обяцаў яшчэ, пакуль хадзіў праз землі Галілеі, Юдэі разам са сваімі вучнямі. І гэта абяцанне Духа Святого Христос споўніць менавіта ў дзень Пяцідзясятніцы. Пётр меў адвагу пра гэта гаварыць, не пабаяўся гаварыць нават такія цяжкія словы правды. Менавіта таму, што ён ужо быў пераменены Духом Святым. Потому что я ведал, что той факт, что я грешный, ты грешный, это еще не кропка. Это еще не конец. Наоборот, еще только начинается. Еще добре. И отрымаете дар Духа Святого, это означает полностью поменять життя. Не то, что поменять что-то, Бог поменяет эмоцию Духа Святого життя. Он даст тебе принципово іншее. Новое життя, не такое, як до гэтай пары, де тебе аж рвало Бога раку, аж хилило гэты Бог. И поменять полностью мысление, якое з'является внутренним таким навертанием, это означает, что отмовиться от неких своих критериев оценки, что добро, что дрянно, что правильно, что неправильно, что справедливо, а что несправедливо. А принять те критерии, которые Бог дает. И оказывается, что когда Дух Святый приходит и начинает переменять сердце человека изнутри, не под примусом, а соправду тому, что человек уже сам выбирает это, то оказывается, что справедливо – это милосердие, а несправедливо – это когда покараешь. Вось гэта сапраўдная Пасха, якая азначае пераход, калі чалавек мяняецца, пераходзіць ад аднаго стану мыслення, нутра, сэрца, да зусім іншага, прынцыпова іншага. І гэты пераход азначае тады, калі хтосьці пераходзіць ад прагнення граху да прагнення святасці, ад асуджэння да прабачэння, ад руйнавання да будавання. Перажываем шмат за якія справы, калі бегаем па гэтым сваім жыцці, якія датычаць часцей за ўсё іншых на самой справе. Мы перажываем за дзяржаву, за грамадства, за нашых калегаў на працы, перажываем за нашых блізкіх, пробуем вырашыць нейкія праблемы. Але адзіная праблема, а можа нават найважнейшая праблема, на якую мы маем хоць нейкі ўплыў, і можа найбольшы ўплыў, это не грех ці праблемы іншых людзей, а это твой асабісты грех. І пакуль ты будзеш перакладваць віну, што ўсе вакол вінаваты,
гэтай перамены, гэтага перамены ўнутранага не будзе адбывацца. Таму што заўсёды знойдзеш каго вінаваціць. То рымлян, то яўрэяў, то яшчэ кагосьці, то дзяржаву, што не спраўляецца сваім функцыям, то мужа, то жонку, і заўсёды вінаваты нехто знойдзецца. І пакуль не скажаш, што так, гэта менавіта мой грэх, гэта я грэшны, гэта мой грэх прыбіў Езуса да крыжа, ніякага зруху з месца не будзе. І таму мы сёння стаім перад крыжам Езуса. Па-першае, для таго, каб гэты крыж, як словы Натана некалі, адкрыць, што мы грэшнікі. Але трэба памятаць, што крыж у гісторыі Езуса і ў нашай гісторыі гэта не кропка, гэта хутчэй коска, якая дазваляе нам затрымацца і падумаць, з чаго вось дом майго жыцця трэба пачысціць. Бо мы ж маем такі звычай, што калі збліжаецца свята, то ў многіх сем'ях ёсць такая вось традыцыя, нават цэлы рытуал, это генеральная уборка перад святам. І это добра, гэта на самой справе чалавек проста можа у чалавеку, у чалавечай душы адзываецца вось гэтая просьба душы аб нечым свежым. Просьба душы на самой справе аб навяртанні. Мы хочам стварыць вакол сябе атмасферу нейкай навізны, свежасці. Чагосьці пакінуць нешта старое, а ўзяць нешта ў сваё жыццё новае. І вось гэты смутак і жалоба Вялікай Пятніцы — это ў першую чаргу таксама такое затрыманне. Каб мы добра паглядзелі, вось з чаго яшчэ хату майго сэрца, маёй душы трэба вычысціць, каб прыгатаваць месца на Воскресенне Хрыста і перш за ўсё на Пяцідзясятніцу, спаслання Ягонага Духа Святога. Няхай гэта будзе такой добрай коскай. Амен. Молимся, наимилейшия, за святый Божий костел. Няхай наш Бог и Пан одорить Его с упокоем едностью, и оховывая Его на всей земли, а нам дозволит жить спокойно и бесхлопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Уклянчи. Всемогутный вечный Боже, в Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, как Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушною верою тревал в вызнавании Твоего имени, раз Христа Пана нашего. Молимся за нашего папу Францишка. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховує його в здоров'ї і безпеці для свого святого костюла,
каб ён кіраваў святым Божым народам. Уклемчы. Всемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усим кируе. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыни заховай обрана для нас паку. Как люд христианский, яким кирує Твоя рука, под уладою найвышейшего пастыра, умацовався у веры и любови, раз Христа Пана нашего. Молимся так само за нашего біскупа Тадеуша, за всіх біскупів святоров дияконов, за всіх, хто служить Костьолу, і за увесь народ вірний. Уклемши. Всемогутный вечный Боже, Твой Дух освячая весь костел и им кируе. Выслухай наши покорные просьбы за все станы костела, как дякуючи Твоей ласти верно Тебе служили, раз Христа Пана нашего. Молимся за катехуменов, няхай наш Бог і Пан отчинить ихние сердцы и брамы своей милосердности, как отримавши в купели одрадження, отпущение всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христе, Пану нашим. Уклемши. Всемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством, подявишь ласку веры и познания у катехумена, как одродженные водою хрусту, яны доложились до Твоих усыновленных детей, раз Христа Пана нашего. Молимся за всіх братов, що вірять у Христа, няхай наш Бог і Пан учинить, каб яни мкнулися до правди, нехай збере їх і заховає в однім костьолі. Уклемши. Всемогутный вечный Боже, Ты рассеянных збираешь, а собранных заховываешь в единстве. Глянь ласкаво на всіх, хто вірить у Твоего
Твайго Сына, і учини, каб Тыя, каго асвяціў адзіны Хрост, былі з'яднаныя шчырай вераю і ўзаемнай любоўю праз Христа Пана нашага. Молимся так само за Гаврея, дачи их продков промовлял Пан Бог, как и Он допомагал им умацовываться в любови да Яго и в верности Ягоному заповету. Уклемши. Усемогутный вечный Боже, Ты дал свое обетование Аврааму и ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, как люд, что был первым народом обраны, смог досягнуть полноты откупления праз Христа Пана нашего. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, как и они, наполненные светлом Духа Святого, могли ступить на дорогу избавления. Уклемши. Всемогутный вечный Боже, дай, как Ты, кто не визнає Христа, ходячи перед Тобою со щирим серцем, знайшли правду, а нам допомагай, що розглибей спостигать таємниці Твоего життя и узрастать во взаимной любови, как мы были досконалыми свидками Твоей любови в свете, праз Христа Пана нашего. Молимся за всіх, хто не вірить у Бога, как по щирости сердца шли за тим, что правдивое, и так змогли знайти самого Бога. Уклемши. Всемогутный вечный Боже, Ты так створив усіх людей, как сумуючи по Тобі, Тебе шукали, а знайшовши живі у супокої. Учини, просим, как сярод перешкодов, зауважаючи знаки Твоей добрыни и свідчення добрых учинков тих людей, что у Тебе вірять. Яны з радостью визнали веру Тебе, одина соправдного Бога и Отца всего роду людского, праз Христа Пана нашего. Молимся за всіх, хто керує державами, нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями, поводле своей воли,
каб усе мы жили в сапраўднай вольнасці і супакоі. Уклечы. Всемогутный вечный Боже, у Твоих руках человечие сердце и законы всех народов. Глянь ласкаво на тых, кто нами керует, как с ласки Твоей во всем свете пановали тривали супокой, добробыт народов и свобода веры, раз Христа Пана нашего. Молимся за все человечество, якое терпит с причины поширения эпидемии, за всех бездопоможных и разгубленных, за хворых и за тых, кто дано им служить, а так само за померлых. Уклечи. Всемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на змучене человечество, якое шукає в Тебе порятунку. Стримай поширення страшної хвороби и смерти, как знов уще змогли радоваться даром Твоей ласки, раз Христа Пана нашего. Молимся, наимилейшая, до Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразумений, отхилив от нас хворобы, вызволив от голоду, отчинив вязницы, разорвал кайданы, пожадав дать безпеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а ты, кто помирает, одарив збавление. Уклечи. Всемогутный вечный Боже, с утешение засмученных и моц терпящих, почуй молитвы Тых, кто кличет Тебе в покутах, как усеяны радовались, что в потребе их не покинула Твоя милосердность, раз Христа Пана нашего. Ужо пачынаючы ад 5-й нядзелі Вялікага посту, мы бачым прыслонены крыж. Падчас літургіі мукі адбываецца яго ўрачыстае адсланенне. Габрэі не прызнаюць знаку крыжа Езуса, але для нас ён з'яўляецца сілай і мудрасцю Бога.
У гэтым знаку нашае адкупленне. Пасля адсланення крыжа станем на калені і праз хвіліну захаваем глыбокае маўчанне. Пасля будзе адарацыя. Сёння падчас адарацыі не будзем уцалоўваць крыжа, але аддадзім яму пашану праз склон.
Святая камунія паходзіць з дароў, кансакраваных падчас імшы вячэры Пана. Цяпер мы адаравалі крыж Езуса, а праз хвіліну святар пакажа нам не сімвал, але сапраўднае цела Хрыста. Цела – гэта Ён сам, які за нас цярпеў і памёр. З глыбокай удзячнасцю прымем цела Хрыста ў нашае сэрца. Памятаючи славенные заповеди и Божьим наставлением наученные, оспеваемся казать. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были заущоды вольные от греху и захованные от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, щасливі, попікані на вечеру Його. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Дякуємо вже зараз за супольну молитву. Завтра так само запрошуємо з раниці. Буде ютрання, година читання о 8 годині. Так само от 11 години буде посвячення наших страв на Великодний стол. Сподіваємося, що на дворі буде добре. Це богословлення буде відбуватися на вулиці. І запрошуємо так само тих, хто може, тих, хто ліваска не ризикує занадто здоров'ям своїм і своїх близьких, а 23 годині до святкування урочистості Вігілії Пасхальної. Зараз відбудеться обряд перенесення Єзуса у гробницю. Коментарі. Тіло Єзуса після муки було покладено в гроб, який закрив його перед світом. Це вельми тяжкий час для тих, хто покладав у їм шмат надії. Тріумф крижа був незауважальний, тому гроб Єзуса – це час чекання на повний тріумф над грехом і смертю. Найсвятейший сакрамент буде накритий білою вуаллю, яка у гэтым випадку означає часткове відкриття пасхальної таємниці. Гэта боль, просякнута надією хуткого тріумфу.
першы дзень навыны да Божай міласэрнасці, пасля малітвы будзе адарацыя працягвацца да 21 канцоў. Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Перший день навальний перед святом Божої милосердності. Єзу наймилосердніший, тільки Ти літуєшся над нами і пробачаєш нам. Не зважай на грехи наші, але на довір, який складаємо на безконцою добриню Твою. І прийми усіх нас додому найлітостивішого серця свого. І не отпускай нас його навіки. Просим Тебе про любов Твою, яка єднає Тебе з Отцом і Духом Святим. Отче Сподвічний, глянь в оком своєї милосердності на бідних грешників і на все чоловічство, якое укрито у найлітостивейшем сердце Иисуса. И для Его болезной муки окажи нам свою милосердность, как мы прославляли всемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Просим милосердности Божией у всего свету. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, штоденного, подай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Верую в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замученный при Понском Пилате, укрыжованный, помер и был похованный, зашел до отхлани, на третий день воскрес померлых, возошел на небо, сядеть праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуда придя судить живых и померлых. Отпущение грехов, у воскрешения тела, житие вечное. Аминь. Отче Сподвечный, верую Тебе тело и кровь, душу и плоскость, наимилейшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Как прости за грехи наши и всего свету. Делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до нас и всего свету. делая Его болезные муки, Будь милосердный до
до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Ojcze Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Как прости за грехи наши и всего света. неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Ojcze Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Как прости за грехи наши и всего света. неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Как прости за грехи наши и всего света. неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Как прости за грехи наши и всего света. неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Неделя Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света.
Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний. Змилуйся над нами и над всем светом. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний. Змилуйся над нами и над всем светом. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний. Змилуйся над нами и над всем светом. Єзу, дай